Літара «Р». Рэлігія. Слова пакуль што не зусім зразумелае для цябе, яго сэнс ты будзеш спасцігаць пастаянна. Абазначае ж яно веру чалавека ў нейкія незвычайныя сілы і істоты, якія з'яўляюцца для яго прадметам пакланення. Беларусы ў большасці сваёй належаць да хрысціян, а хрысціянства – гэта рэлігія, у аснове якой ляжыць вера ў Ісуса Хрыста як Бога чалавека, і яна мае 3 накірункі: праваслаўе, каталіцызм, пратэстанцтва. У адпаведнасці з веравызваленнем існуюць розныя рэлігійныя арганізацыі, ці інакш суполкі. У нашым раёне дзейнічае 43 рэлігійныя абшчыны, у тым ліку 22 праваслаўныя, 10 рымска-каталіцкіх і 11 пратэстанцкіх. У Баранавіцкім раёне размешчана больш за 30 культавых збудаванняў. Праваслаўныя храмы прадстаўлены 27 царквамі, 3 капліцамі і 1 саборам. Яны ўваходзяць у склад баранавіцкага благачыння. Для прадстаўнікоў каталіцкага накірунка ў раёне дзейнічае некалькі гістарычна значных касцёлаў.